У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Праслаўляй Бога ўся зямля, спявай песню імені Ягоннаму, аддавай Яму належную пашану. Аллилуйя. Гэтымі словамі 66-го псальму распачынаем сённяшнюю літургію святой мшы у трэцюю велікодную нядзелю. Час таксама хутка ляціць. Недаўна мы яшчэ абыходзілі урачыстасць Васкрасення Пана, перажывалі урачыстасць Васкрасення Пана, а сёння ўжо трэцяя велікодная нядзеля. Таму таксама гэты час мінае, і мы прыгатавліваемся да наступных вялікіх падзеяў, які будзем перажываць у ўжо недалёкай будучыні. Гэта і небаўшэсце Пана Езуса, а потым, канешне, і спаслання Святого Духа. Таму хай літургія Божага Слова, якую будзем разважаць, дапамагае нам, нашым сэрцам, быць больш прыгатаванымі, адкрытымі на прыняцце той Божай ласкі, якая дазваляе нам менавіта такім чынам быць бліжэй да Бога, самога сябе і другога чалавека. Гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за пармелую Яніну Шаверда у 30-й дзень пасля яе адысця да Пана. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу усемагутнаму. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельмі думкою, тою словом, учинком и занядбаннем. Моя Моя вина, віна, моя вельмі вельмі великая вялікая вина. віна. Тому прошу Найсвятейшую, Найсвятейшую, заўсёды заусюди Панну Панну Марию, Марыю, усіх усіх анёлов анёлаў и і святых, святых, и вас, браты браты і и сёстры, сестры, памаліцца за мяне, да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молімся. Boże, niechaj Twój naród zаўсёды cieszyцца адноўленай маладосцю духа, каб радуючыся цяпер вяртанню ў хвалу Твайго усынаўлення,
з пэўнаю надзеяй чакаў дня свайго ўваскрашэння, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні першасвятар спытаўся ў іх: ці не строга забаранілі мы вам навучаць у імя гэтае? І вось вы напоўнілі ўвесь Єрусалім вучэннем вашым і хочаце абвінаваціць нас у крыві гэтага чалавека. Пётр і апосталы адказалі: трэба слухаць Бога больш, чым людзей. Бог айцоў нашых уваскрасіў Езуса, якога вы схапілі і павесілі на дрэве. Бог узвысіў яго правіцаю сваёй як уладара і збаўцу, каб даць Ізраілю пакаянне і адпушчэнне грахоў. І мы сведкі гэтых слоў і Дух Святы, якога Бог даў тым, хто паслухмянны яму. І забаранілі апосталам прамаўляць у імя Езуса і адпусцілі. Яны пайшлі з месца пасяджэння, радуючыся, што былі годныя цярпець знявагу за імя Езуса. Гэта Слова Божае. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавіў і не дазволіў ворагам маім пацяшацца з мяне. Пане, Ты вывеў з адхлані душу маю, Ты ўратаваў жыццё маё сярод тых, хто сыходзіць у магілу. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Спявайце Пану вы, ягоныя верныя, памятайце пра святасць ягоную, бо гнеў яго трывае імгненне, а ласкавасць яго ўсё жыццё. Увечары прыходзіць плач, а раніцай радасць. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Пачуй, Пане, і злітуйся нада мною. Пане, будь мне дапамогай. Ты нараканне маё замяніў на танец. Пане Божа мой, буду хваліць Цябе вечна. Узвялічу Цябе, Пане, бо Ты мяне збавіў. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога Яна. Я, Ян, бачыў і чуў голас мноства анёлаў вакол трона і жывёлаў і старцаў, і колькасць іх была мірыады мірыад і тысячы тысяч. Яны казалі гучным голасам: забітая ягня, годная прыняць сілу і багацце, і мудрасць, і моц, і пашану, і хвалу, і богослаўленне. І я чуў, як кожнае стварэнне, якое ёсць на небе і на зямлі, пад зямлёю і на моры, і ўсё, што ў іх казала: таму, хто сядзіць на троне і ягняці, благослаўленне і пашана, і слава, і моц на векі вечныя. А 4 жывёлы казалі Амен, а старцы ўпалі і пакланіліся. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Уваскрос Христос, які ўсё стварыў,
і злітаваўся над чалавецтвам. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Pan z wami. І з духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Табі, Пані. У той час Єзус знов з'явився вучням своїм каля Тиберіадського мора, а з'явився так. Були разом Симон Петр, Тамаш, званий Близня, Натанаель з Кани Галілейської, сини Завядея і двоє інших з вучнів ягонних. Симон Петр каже їм: «Іду ловить рибу». Яны адказалі яму: «І мы пойдзем з табою». Пайшлі, селі ў човен, але ў тую ноч нічога не злавілі. Калі ўжо развіднела, Езус стаяў на беразе. Але вучні не ведалі, што гэта быў Езус. Кажа ім Езус: «Дзеці, ці маеце чаго з'есці?» Яны адказалі яму: «Не». А ён сказаў ім: «Закіньце сетку з правага боку чаўна і знойдзеце». Яны закінулі і не маглі ўжо выцягнуць яе з-за мноства рыбы. Тады вучань, якога любіў Езус, сказаў Пятру: «Гэта Пан». Калі Сымон Пётр пачуў, што гэта Пан, падперазаўся вопраткай, бо быў голы, і кінуўся ў мора. А іншыя вучні праплылі на чаўне, бо недалёка былі ад берага локцяў каля 200, а сетку з рыбай цягнулі з сабою. І калі выйшлі на бераг, убачылі распаленае вогнішча, на ім пакладзеную рыбу і хлеб. І сказаў ім Езус: «Прынясіце яшчэ рыбы, што цяпер налавілі». Пайшоў Сымон Пётр, выцягнуў на бераг сетку, поўную вялікіх рыб, якіх было 153. І хоць было іх столькі, сетка не парвалася. Кажа ім Езус: «Хадзіце ж, снедайце». Ніхто з вучняў не адважыўся спытацца ў яго, хто ты, бо ведалі, што гэта Пан. А Езус падышоў, узяў хлеб і падаў ім і таксама рыбу. Гэта ўжо трэці раз з'явіўся Езус вучням пасля свайго ўваскрасення. Калі ж яны паснедалі, Езус кажа Сымону Пятру: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Той адказаў яму: «Так, Пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус сказаў яму: «Пасі ягнят маіх». Зноў кажа яму другі раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Ён адказаў: «Так, Пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх». І кажа яму трэці раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Пётр засмуціўся, што трэці раз спытаўся яго: «Ці любіш ты мяне?» І сказаў: «Пане, ты ўсё ведаеш, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх. Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі ты быў маладзейшы, падпяразваўся сам і хадзіў, куды хацеў. Калі ж састарышся, то выцягнеш рукі свае, і іншы падпяража і павядзе, куды не хочаш». А гаварыў так, каб зазначыць, якой смерцю той уславіць Бога. А пасля гэтых слоў кажа яму: «Ідзі за мною». Гэта слова Пана. Хвала Табі, Христе. Паважаныя браты і сёстры, напэўна, Евангелие сёння вельмі ёмістае, бо пра ўсё, што сёння мы чулі, паразважыць нам не ўдасца. А зрэшта, на працягу мінулага тыдня, таксама і тыдзень таму назад, гэта першая частка гэтага Евангелія, мы таксама разважалі ў літургіі Божага Слова, то, напэўна, чулі трошачкі аб тым, што, чаму і як. Я б хацеў сёння бы хвілінку засяродзіцца на моманце гэтага дыялогу, гэтых пытанняў пана Езуса да святога Пятра. Бо мы чуем аб тым, што калі яны ўжо паснедалі, то Езус звярнуўся да Сымона Пятра, а мы ведаем, што памятаем, спадзяюся, бо я пра гэта не адзін раз казаў, Ян, ён ужывае вельмі часта ў адносінах да святога Пятра, гэта яго падвойнае імя Сымон Пётр, Сымон, як яго імя, як яго наракалі бацькі, так называлі яго, і Пётр, якое імя надаў яму пан Езус, што мы ведаем з грэцкай мовы, азначае скала, камень. І Пётр, мы называем сёння апостол Пётр, гэта вось менавіта імя даў яму пан Езус. Але калі Ян апостол ужывае Сымон Пётр у лучнасці, то ў пэўным сэнсе хоча падкрэсліць аб тым, што гэты Пётр яшчэ што-то мае ў сабе са старога,
з таго прошлага чалавека, з таго чалавека, які яшчэ быў да сустрэчы з Езусам. Мы таксама разумеем, што сустрэліся з Езусам і падчас хросту святога, і сустрэліся, можа, ўжо трошкі больш свядома ў першай камуніі святой. Потым ужо сустрэліся з Езусам, вядома, што тады ў сакраманце прабачэння, але пазней ужо больш свядома падчас эўхарыстыі, калі прыходзілі ўжо не столькі з бацькамі, але калі самі прагнулі прыйсці. Потым таксама прымаючы сакрамант сужанства і гэтак далей. На працягу гісторыі жыцця кожнага з нас мы гэты выбар за Езусам рабілі штодзённа, і гэта ў пэўным сэнсе ператварала нас у новага чалавека, пра якога вельмі шмат піша Павел апостол у сваіх пасланнях. І ў гэтым ёсць сэнс нашага хрысціянскага жыцця, бо сэнс нашага жыцця не ёсць прыходзіць да касцёла і пацеркі гаварыць. Гэта ёсць сродкі, а цэлем ёсць наша перамяненне і магчымасць прагнення стаць гэтым новым стварэннем, якое прагне з усей моцы, з усей сілы злучыцца з Богам, быць падобным да Езуса, наследаваць яго і чуць гэты голас Езуса, які мы сёння напрыканцы гэтага фрагменту чулі, скіраваны да апостола Пятра: «Ідзі за мною». І вось, калі паснедалі, Езус пытаецца ў Пятра пра справы, на якія, быць можа, калі бы нам сёння хто-то бы цяпер задаў бы пытанне, ці любіш ты Езуса, то бы, напэўна, ўсе бы мы казалі: ну да, люблю. Гэта пытанні, якія, здаецца, такія ясныя, мы, можа, нават не шмат укладаем у гэта слова любіць і вялікую вагу, а больш, і гэта больш драматычна, трагічна, а на жаль паўсямесна, што мы не ведаем, чым ёсць любоў. Што мы любоўю называем шматлікія рэчы, справы і нават ту улюблённасць, пачуцці, якія нібы маюць нейкі след любові, але любоўю самой не з'яўляюцца. Калісьці шмат хто з вас стаяў тут, чи ў гэтым касцёле, за ручку са сваёй жонкай чи мужам і казалі, прызнаваліся ў любові і вернасці, але ў 99% гэта не было разумення, у чым мы прызнаемся, што мы прысягаем, што мы абяцаем. Таму што, каб пазнаць, чым ёсць любоў, мы на пачатку павінны гэту любоў прыняць. Бо цяжка сказаць, чым з'яўляецца што-то, калі мы гэта не атрымаем. Мы можам тэарэтычна, нам могуць казаць: вось гэтая рэч, чи гэты прадмет, ён такі, ён мае такія якасці, ён мае такую вагу, ён зроблены з такога матэрыялу. І гэта будзе тэорыя. Але калі нам гэты прадмет дадуць, то мы яго патрымаем у руках, пагрызем зубам, панюхаем, пастучым па яму, паложым на шалі, паглядзім, сколькі ён важыць. Хто больш спрытнейшы, то яшчэ, праўда, трошачкі там адсячэ, разбавіць у нейкай кіслаце, зробіць нейкія рэакцыі і скажа, што яшчэ там у ім ёсць. І тады мы маем ужо нейкае зразуменне, што гэта. У адносінах з другім чалавекам таксама. Мы можам чуць, што мяне хто-то любіць, і ў пэўным сэнсе гэта будуць пачуцці чалавека, могуць быць вельмі шчырыя, але яны могуць быць насамрэч яшчэ не сталыя і несапраўдныя. Бо для таго, каб насамрэч зразумець, чым ёсць любоў, першым мусім сустрэцца з любоўю Бога да мяне самога. Бо гэта ёсць чыстая любоў, сапраўдная. Любоў, якім няма следу здрады, несталасці. І зрэшта, што далёка хадзіць, адкрываем першае пасланне Павла апостола да Карынфянаў, хіба 13 раздзел, і гімн о любві. Павел вельмі прыгожа кажа: любоў не зайздросціць, любоў, праўда, доўга церпіць. Прачытайце, прыйшоўшы да хаты, гімн да любві Павла апостола, в Google ваб'ёце, то вам адразу адкрыецца. І гэта будзе теорія. Гэта будзе теорія, вы прачытаеце прыгожыя слова. Гэта піша Павел тое, што перажывае. І адкрытасць на любоў Бога, яна дае нам досвед сапраўднай любові, які мы можам потым пераносіць на сябе самога, у тым ліку, каб пазбавіцца эгаістычнай любові самога сябе, а у дальшым этапе гэта пераносіць ужо на адносіны з другім чалавекам.
Гэта будуць і дзеці мае, гэта будуць мой муж ці жонка і кожны іншы чалавек, які ў маім жыцці з'яўляецца ці ёсць. Толькі так, а нема іншай магчымасці. І ўсе нашы перакананні, што я цябе люблю, што я Езуса люблю, што я Бога люблю, гэта ўсё толькі прыгожыя словы, прыгожыя прагненні. Если так ёсць насамрэч, то хвала Пану, дзякуй Богу, гэты чалавек з'яўляецца гэтым іскрай у гэтым свеце, якая можа яшчэ гэты свет падтрымлівае пры існаванні. І такія людзі напэўна ёсць, і напэўна іх вельмі шмат. Але мы сёння гаварым трошкі пра рэчаіснасць у той, якой мы жывем, і разумеем, што замала сярод нас, хрысціянаў, вось такой сапраўднай любві. І Пётр чуе з вуснаў Пана Езуса гэта пытанне пра любоў. І ён задае канкрэтна, праўда, кажа Пётр, Ян менавіта кажа, што калі паснедалі, Езус кажа Сымону Пятру, гэта такая ўжо характарыстыка Яна, а Езус да яго звяртаецца: Сымоне, сын Яна. Ён не кажа Пётр, сам даў яму імя Пётр, сам гэта імя замяніў, але звяртаецца да яго: Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне больш, чым яны? Слухайцеся, не хацеў бы я знайсціся на месцы Пятра. Ось сядзець 11 маіх сабратоў, 10 фактычна. Сядзіць Пан Езус, тут вогнішча, мы сытыя, паелі, задаволеныя, радасныя, што Езус нам прыйшоў, з'явіўся, і пытае: ці ты мяне любіш больш, чым яны? Як трэба было так трошачкі сабе уявіць, чы я больш люблю за каго-то Езуса. Гэта не было проста, чы ты мяне любіш. Але Езус уводзіць толькі трошачкі такі параўнаўчы аспект, чым яны, чы больш мяне, чым яны. Если бы цяпер кожнага нас спыталіся, чы ты любіш мяне, кажа Пан Езус, больш, чым я ўсе тут прысутныя. Пытанне такое, але яно было патрэбна для Пятра. Таму што Пётр, мы ведаем, яшчэ вось Сымон у такім моцным праяўленні, ён, памятаеце, Езус абяцаў, што пойдзе за яго за смерць і ў вязніцу, і жыццё дасць за яго. Гэта абяцаў Пётр Пану Езусу. І тады Пан Езус кажа: Сымоне, Сымоне, не праспявае, не прапяе певень адзін раз, як ты патройчы ад мяне адрачэшся. І Пётр не згаджаўся з гэтым, бо як? Я ж так за Езусам, я так для яго, я ж ввогуле это ўсё. А потым, што? Потым прыйшоў Юда з кагортай, Езуса зарыштавалі, схапілі, а яны ўсе што? На ўцёкі. І ўся гэта любоў скончылася. Я калісьці сваім яшчэ даўно парафіянам казаў: як бы зараз прыехала машына з НКВД, мы там сколько там десяткаў год таму назад, выстрелілі бы нас каля сцяны касцёла і сказалі: хто з Езусам, то пуля ў лоб, хто не, ідзіце да хаты. Сколько бы з нас сёння тут прысутных засталося пры гэтай сцяне? Гэта пытанне без адказу, таму што мы кто-то можам сказаць: не, я бы застаўся, бо не было гэтага дула, праўда, пісталета ці вінтовкі каля віска. Але гэта пытанне, на якое мы мусім адказаць, бо ад таго, насколькі мы разумеем саміх сябе, насколькі мы рэалістычныя па адносінах да самых сябе, настолькі мы сябе разумеем, настолькі мы ввогуле ў рэальнасці жывем. Адказ на такое пытанне, якое сёння пачуў Пётр, яно набліжае нас да рэчаіснасці. Насколькі я жыву ў рэчаіснасці? Бо мы можам жыць у ілюзіі. Ведаеце, сёння самае страшнейшае, што з намі робя злы дух, это не то, што мне скланіў да нейкіх грахоў нечыстасці, што мне скланіў да крадзежы, што я каго-то закляў. То, што ён сёння пераканаў, што мы жывём у рэчаіснасці, а гэта рэчаіснасць з'яўляецца ілюзіяй. Бо мае думкі, перспектывы, пляны, яны вельмі з'яўляюцца ілюзорнымі. Мы глядзім, плянуем, а да гэтага, каб рэалізаваць, мы не маем сродкаў. Мы хочам дзяцей, але так нарэч не маем ніякіх сродкаў, каб іх добра выхаваць. Мы хочам жаніцца, замуж, мець жонку, мужа, а насамрэч не прыгатаваныя для гэтага, каб быць адказным мужам, ці ўжо будучым потым бацькам ці маці. А нам здаецца, што мы ўжо. Гэта ілюзія. Калі мы бы з дзяцінства вучыліся жыць у рэчаіснасці Божай, то мы тады моцна ступалі бы па зямлі і жылі бы ў рэчаіснасці. І разумелі б, хто мы, на што я магу і на што я цяпер здольны ў цяперашні момант.
ці здольныя да таго, каб падняць абавязак сямейнага жыцця і розныя іншыя важныя абавязкі, такія, якія мы ў сваім жыцці робім і маюць уплыў не толькі на нас, але на шматлікіх іншых людзей. І што тады робя Сымон? Што робіць? Да, ён адказвае: так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе. Езус адказвае: пасі ягнят маіх. Но толькі, ведаеце, праблема перакладу на нашыя славянскія языкі у тым, што калі мы адкрыем грэцкі пераклад, наш пераклад, арыгінал, бо на грэцкай мове пісаў Ян Апостол таксама, Евангелие напісана на грэцкай мове, старагрэцкай, так званы коины диалектос, он ужо мёртвы гэты дыялект, это як латынь і італьянская мова, да? Таксама гэты старагрэцкі. То у грэкаў на слова «любоў» было, што мінімум там 4 ці 5 розных слоў. І, напрыклад, ёсць прыгожае слова як «філіо». Это любоў такая міжлюдская, паміж мужам і жонкай, дзецьмі і бацькамі, паміж братам і сястрой, паміж сябрамі. Гэта любоў філіо. То есть гэта слова, ужывалі грэкі філіо. Усе разумелі, аб чым ідзе мова. І гэта любоў, яна такая, яна чалавечая, яна нестабільная, як мы людзі. Сёння любім, заўтра ненавідзім. Сёння тут шлюб складаем, заўтра ў судзе адзін аднаго паліваем там гразю, да, і б'ем пасуду, дзелім маёмасці дзяцей. Гэта філіо. Яна добрая, але яна нестабільная, яна залежыць ад нашага стану, ад нашага дасягнення ўнутраных, псіхічных, там, духоўных, гэта ўсяго. Яна такая хістаецца, правда, гэта наша чалавечая любоў. Сёння дзіця трымаю на руках, люблю, заўтра крычу, правда, разрываю глотку, таму што дзіця там нешта ўтварыла, і вось уся моя там любоў. Ёсць слова «эрос». Напэўна, добра разумееце, якое слово паходзіць. Гэта грэцкае слово, якое азначала таксама нейкія адносіны паміж мужчынай і жанчынай, але гэта былі адносіны больш такія цялесныя, да, для заспакаення іх патрэбаў «эрос». Ёсць слова «каритас». Мы ведаем гэта слово, бо так называецца наша дабрачынная арганізацыя касцёльная «каритас». Яна тлумачыцца як такая трошкі любоў службовая. Гэта значыць, што я, як хрысціянін, з любові да другога чалавека прыхаджу на дапамогу тады, калі ён знаходзіцца ў патрэбе. Ну вось «каритас», да, хто-то галодны накарміць, хто-то голы адзець, да, даць магчымасці чалавеку жыць, скажем так, маючы годнае чалавечае дастоінства захаваць, бо кожны чалавек на гэта мае права, бо ёсць дзіцём Божым. І ёсць слова «агапе». Слова «агапе» у грэцкай мове таксама азначае любоў, але любоў ахвярную, жертвенную любовь. Гэта любоў, фактычна можам назваць, што гэта ёсць сам Бог. Ян Апостол піша: Бог ёсць любоў, ведаем гэта. І гэта любоў, яна нам сама па сабе так недаступна, што я радзіўся і расту, і я гэту любоў агапу сабе маю. Гэта любоў, яна ва мне з'яўляецца, памнажаецца, ці можна так сказаць, павялічваецца тады, калі я прабываю ў цесных адносінах з Богам. І паволі, як шматлікія святыя, вельмі часта, якія перажылі навяртанне з вельмі страшнага грашнага жыцця, потым сталіся, праўда, людзьмі ахвярнай любові і учынілі тыя ўчынкі, якіх сёння мы усхваляем, успамінаем, чытаючы, разважаючы біяграфіі тых ці іншых святых. Да, з страшна грэшнага чалавека стаўся святы, бо перажыў навяртанне, вяртанне да Бога, і гэты працэс на працягу жыцця гэтага чалавека, ён адкрываў яго сэрца на быццё, магчымасць жыць ахвярнай любоўю. І вось пан Езус, ён першы раз, бо калі мы сёння чыталі цяпер на польскай мове, то ў польскай мове пан Езус кажа: «Сымоне, сыну Йоны, чи мілуєш мне?» А Пётр адкажа: «Так, пане, я тебе кохам». Такая трошкі проба тлумачоў, да, рэдактараў нік бы адрозніць, бо ёсць у польскай мове кохаць і міловаць. У беларускай мове таксама ёсць кахаць і мілаваць. Но, але нашыя перакладчыкі на беларускую мову неяк гэты момант не скарысталіся, можа, бо я не лінгвіст, можа, мелі на гэта падставы. Мы тут чуем менавіта і з вуснаў пана Езуса слова «чы любіш»,
І таксама адказ Сымона Пятра, што люблю. Але пан Езус пытаецца першы раз Сымоне, сын Ёны, чи Яна у беларускай мове, ці ты любіш меня гэтакай любов'ю агапа, жертвеннай любов'ю, ахвярнай любов'ю. І гэта значыць больше, ніж яны. І гэта было пытанне, якое павінна было трошачкі, бо Езус не здарма задаў менавіта гэтае пытанне такое разбудаванае, больш ніж яны, ці любіш ты мяне. Пётр павінен быў стаць у праўдзе. І ведаеце, што Пётр адказвае? Ён адказвае: «Пане, я філіо, я цябе люблю як чалавек. Я не здольны яшчэ цябе любіць цябе такой ахвярнай любов'ю, якой ты палюбіў мяне, аддаў сваё жыццё на крыжы за мяне. Бо я не здольны цяпер яшчэ так учыніць. Я разумею, аб чым ты пытаешся, я ведаю, што ты хочаш пачуць. Але цяпер Пётр, ён стаў у праўдзе. Ён кажа: пане, не такой любоў, я люблю цябе, але па-чалавечы. Там у гэтую мою любоў можа ўвайсці страх, як это было тады у садзе Гецэмані. Можа ўвайсці таксама нейкая, праўда, чалавечы разлік, калі адрокся ад пана Езуса, баяўся, што пацерпіць, што яго залічаць да грона вучняў, таксама будуць катаваць. Розныя там уваходзілі ў гэтую справу, у гэты момант у сэрца Пятра думкі і дзейнічалі нейкія, што-то там дзейнічала. Вось. І што робіць пан Езус? Пан Езус кажа: «Пасі ягнят маіх». Давярае апосталу Пятру касцёл, сваю паству. Чаму? Таму што Пётр стаў рэалістам. Ён цяпер глядзіць рэальна на жыццё. Не той Пётр, які там мячом махае: «Я за цябе, пане Езу», але Пётр, які пазнаў сябе. Мы, калі не пазнаем саміх сябе ў святле Божай праўды, мы не будзем, як я ўжо казаў на пачатку, гэтымі рэалістамі, мы будзем жыць у ілюзіі. А гэта справы вельмі недобрыя, жыць у ілюзіі. Глядзець і не бачыць, чуць і не чуць, і ввогуле не разумець то, што адбываецца ў рэчаіснасці. Тады мы лёгка маніпуляваныя. Нам тады можна павесіць на вушы ўсё, што хоча, чуліць у сэрцы любую, в кавычках, праўду. Але чалавек, які мае ось такія адносіны з Богам, ён не паддасца пад маніпуляцыі. Ніхто, ні ідэалогія нейкая, ні філасофія не здольна будзе чалавеку накруціць у галаве. Тады мы насамрэч жывем і разумеем, што ёсць і што адбываецца. Калі гэтага няма, і тады вось менавіта Езус зноў другі раз пытаецца: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» І зноў пан Езус менавіта выкарыстоўвае другі раз выкарыстоўвае гэта слова агапе, ці любіш ты мяне ахвярнай любоўю? І зноў Пётр адказвае: «Так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе, але па-чалавечы». Езус кажа: «Пасі авечак маіх». І кажа трэці раз: «Сымоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Але за трэцім разам пан Езус ужо пытаецца яго менавіта гэта любоў: «Ці любіш ты мяне як чалавек?» Ён ужо не кажа пра гэту любоў агапа, пра гэту ахвярную любоў, але «Ці любіш ты мяне як чалавек настолькі, насколькі ты цяпер здольны?» І мы чуем, што Езус, спытаўшы гэта, выклікаў у Сымона смутак, што ён трэці раз пытаецца яго пра гэта і кажа: «Пане, ты ўсё ведаеш, ты ведаеш, што я люблю цябе». І насамрэч тры патройныя адрачэнне Пятра ад Езуса і гэтае патройнае пытанне: «Ці любіш ты мяне?» яно адбудоўвала Пятра. Адбудоўвала. Пётр павінен быць адбудаваны, бо Пётр, калі адрокся ад Езуса, ён адрокся ад трох момантаў. Першы, ён адрокся ад таго, што ён вучань Езуса. Калі мы адкроем Евангелія, можам гэта пачытаць. Другі раз, калі быў спытаны, што ты адзін з ягоных вучняў, ён адрокся ад гэтай супольнасці апосталаў. А трэці раз, калі яму сказалі, што твая мова цябе здраджае, ты з Галілеі, ты, напэўна, адзін з іх, он адрокся ввогуле ад сябе самога, ад сваіх каранёў.
бо яны былі галілейцы, а галілейцы такая мова была трошки, такая, як мы сёння казалі, такая вось трасянка. Яны не гаварылі так, як гаварылі жыхары Іерусаліма ці Юдэі. Яны так гаварылі па-простаму, іх можна было лёгка распазнаць, што ён прыйшоў з Галілеі. Вось, і ён адрокся Пётр ад быцця вучнем, ад быцця у супольнасці са сваімі братамі-апостоламі, адрокся ад самога сябе. І гэтай патройчачай любіш, яна павінна таксама была адбудаваць Пятра, бо Пётр інакш не мог бы выканаць гэтай місіі, правда, скалы, місіі, на якой Езус захоча і пабудаваў свой касцёл. І Езус зноў кажа: пасі авечак маіх. І сапраўды кажу табе, ты быў маладзейшы, падпяразваўся і сам хадзіў куды хацеў, але састарышся, выцягнеш рукі свае, іншы падпяража павядзе куды не хочаш. Нібы такія справы зразумелыя, у старасці шмат хто можа так рукі працяне, яго павядуць дзе не хоча, але евангеліст Ян прыходзіць на дапамогу, кажа, што гаварыў так, каб зазначыць, якой смерцю тою славіць Бога. Гэта значыць, што Пётр дасталее да сапраўднай ахвярнай любові да Езуса, што не будзе баяцца за сваё жыццё, а як памятаем, як ведаем, папрасіў тады, калі яго ўжо хацелі укрыжаваць, каб менавіта укрыжавалі верх нагамі. І таму крыж Пятра – гэта такі крыж перавёрнуты. Мы часамі, як так бачым, кажам, што гэта сатаністы выкарыстоўваюць, но яны выкарыстоўваюць у другім аспекце, як перавёртыш. Але крыж Пятра – гэта крыж перавёрнуты, бо Пётр прасіў: я не годны быць так на крыжы забіты, як мой пан. І менавіта яго укрыжавалі верх нагамі. І гэта вось менавіта жыццё святога Пятра, жыццё чалавека, які ад незразумення сябе самога, ад пазнання любові Езуса, зразумення ўжо сябе самога, другога чалавека, бо быў апостолам, які насамрэч учыніў справы велізарныя для касцёла, для паўстання касцёла. І той, які не пабаяўся смерці і са спакоем аддаў сваё жыццё, як той, хто праліў кроў у Рыме, там, дзе менавіта сёння стаіць катедра святога Пятра, там, адкуль хрысціянства распаўсюджвалася таксама па ўсёй Еўропе і шматлікіх іншых кантынентах. Таму жадаю кожнаму з нас насамрэч задацца гэтым пытаннем: ці я люблю Езуса, якой насамрэч любоўю. А калі прыйдзем да высновы, што гэта яшчэ любоў чалавечая, хвейная, несталая, то ўсім сэрцам запрагнуць гэтай любові агапе, ахвярнай любові, якая ўносіць і дае сэнс жыцця кожнаму з нас. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, всеобачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца знароджанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, Святло ад святла, Бога сапраўднага сапраўднага, ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны мучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Паяднаныя з нашым уваскрослым Панам, які прагне адарыць спакоем сваіх верных і ўсіх, хто шукае праўду, знясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за святога Айца, каб Езус Христос адарыў яго патрэбнымі ласкамі, Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся ў інтэнцыі канклава кардыналаў, каб згодна з прагненнем сэрца Езуса быў абраны той на пасаду святого Пятра, хто найбольш пасуе да сённяшніх часоў рэчаіснасці гісторыі Касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб Божае Слово, якое яны абвяшчаюць, дапамагала людзям вызваліцца ад усялякіх грахоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто служыў у войску, каб не сароміліся вызнаваць сваю веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны ўзрасталі ў Христовай любові і еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых клерыкаў, якія атрымаюць пасведчанне дыяканату, а гэта ўжо хутка, у маі, у глыбокім, у Віцебскай дыяцэзе, таксама ў Гродна, 6 новых дыяканаў, каб яны годна падрыхтаваліся да атрымання сакраменту святарства. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за тых, хто дышоў з гэтага свету, асаблівым чынам за Яніну Шаверда ў 30-й дзень пасля адысця да Пана, каб пасвечаная любоўю Хрыста знайшлася ў доме, прыгатаваным для яе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб удзел у таямніцы святой імшы паглыбляў нашу веру і умацоўваў наше хрысціянскае сведчанне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej lubowi, uczyni, kab chwała z mертвых powstania Twojego Syna dopomogła nam odkryć kosztowność krzyżowej ofiary przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Z mертвых powstał, сегодня живе, blaskom jaśnieje noc. Ja nie pomrу, ja буду жить, Бог показал свою моc. Крыж это брама Пана, можешь увойти праз яе. До алтара подойди ты и Бога прославляй. З мертвых повстал, сегодня живе, бляском яснее ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою моц. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а таксама на корысть нам и всему Костелу Святому. Panie nasz Boże, pryjmij prosim dary świadkującego Kościoła, jakomu Ty podarował wielką i wielkodną radość i przywiedzi Jego do wiecznego szczęścia u niebie, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z Duchem Twoim Гору серці. uznосим ich do Pana. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Bo On niespynna chwiaruje siebie za nas i zastupается перед Тобою, jak nasz wieczny оборонца. I On один раз принесены у ахвяру уже больше не помирає, ale після смерти крыжовой живе wieczna. Тому откупленное человечество во всем свете
радуюцца ў воскресенню Христа, а хоры анёл разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мук, узяў хлеб, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым спачылым, з Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Яніну і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вічния. Amen. Називаємося дітьми Божими, і ми з'являємося, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И дуба ранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягонную. Скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне положа, каб мы ў шляху до неба силы мели. Ты манной стал вандровником голодным, для тых, что вечно быть с Тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля вся наша буде, а хлеб комуняй тим, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил
Молимся. Panie nasz Boże, глянь łaskawo na naród Twój, jaki Ty odnowił sakramentami wiecznego życia i przywiedzi jego do chwalebnego uwaskraszenia przez Chrysta Pana naszego. Amen. Послухаем парафіяльныя аб'явы на трэцюю велікодную нядзелю. Сёння ў нашай дыяцэзіі азначаецца Дзень Маці. У асаблівы спосаб молімся за нашых матуляў. У сераду 7 мая распачынаецца канклаў, выбары новага наступніка апостала Пятра Папы Рымскага. Заахвочваем усіх у гэтыя дні уз'яднацца ў супольнай малітве за кардыналаў, каб, будучы паслухмянымі Духу Святому, яны здзейснілі выбар згодны з Божай воляй. У сераду ў 9 гадзін раніцы будзе адпраўлена святая імша ў гэтай інтэнцыі. На гэтым тыдні ў літургіі успамінаем у аўторак свята святога Філіпа і Якуба апосталаў, у чацвер успамін святога Станіслава, біскупа і мучаніка, ружанец для кола жывога ружанца святога Станіслава у 8:30. У чацверг, як заўсёды, святая гадзіна ад 23 да паўначы. У пятніцу 9 мая дзень малітвы за ахвяры Другой сусветнай вайны і аб супакоі ва ўсім свеце. У наступную нядзелю ў нашай парафіі будзе урачыстасць першай святой камуніі у 2 групах. На святых імшах у 8 і 12 гадзін. Просьба для тых, хто звычайна прыходзіць на гэтыя святыя імшы ў гэты час, па магчымасці выбраць іншы час. Наступная нядзеля – гэта нядзеля добрага пастыра, пачатак тыдня малітваў аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. Таксама ў наступную нядзелю будзе святая імша ў капліцы ў Палянах у 14:00. У парафіяльным кіёску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Інтэнцыя жывога ружанца на месяц май. Молімся за кардыналаў, сабраных на канклаве, каб яны паслухмяныя Святому Духу маглі зрабіць выбар у адпаведнасці з Божай воляй, а таксама аб шматлікіх дарах Святога Духа для нова абранага папы. Дзякуем вам за ахвяраванні на утрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Яўген Кашчыц, 36 гадоў, Яніна Бражыцкая, 62 гады, Ірына Свірская, 60 год і Ян Браўкоўскі, 59 год. А таксама памолімся за памерлага папу Францішка. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. даверым нова распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Памолімся за кардыналаў, сабраных на канклаве, каб яны паслухмяныя Святому Духу маглі зрабіць выбар у адпаведнасці з Божай воляй, а таксама аб шматлікіх дарах Святога Духа для нова абранага папы. Тваёй абароне аддаемся, Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагражай маленнем нашым, ады всялякай свой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай,
Мария Pani Jasnogórska, молись за нас, Мария Pani Jasnogórska, молись за нас, Мария Pani Jasnogórska, молись за нас. Dziękuję Wam za dar supolnej malitwy. Przyjmijcie Boże błogosławieństwa. Pan z Wami. И с Духом Святым Твоим. Niechaj Was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Дякуем Пану Богу. Weselь się Królowo miła, bo ten, którego zrodziła, zmartwychwstał ponad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Zmartwychwstał ponad panami. Módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie. Proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, alleluja. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną, niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.